Сябры, ці вы любіце цэрквы, касцёлы, тыя супольнасці, у якіх узносіце свае малітвы да Господа. Асабіста я люблю той касцёл, да якога маю гонар прыналежаць. І гэта любоў да касцёла змушае мяне таксама гаварыць пра тыя праблемы, якія касцёл таксама мае. А сёння з вамі паразмаўляем пра аўтарытэт і давер да царквы касцёла. Прывітанне, з вамі я, ксёндз Вячаслаў Барок, і на гэтым ютуб-канале мы, як заўсёды, разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце. Вялікі дзякуй усім вам, хто ёсць на гэтым канале у выглядзе гледачоў, слухачоў, каментатараў, хто на гэты канал падпісаны і хто ад гэтага канала не адпісваецца. А хто не падпісаўся, зрабіце гэта прама цяпер. А напрыканцы стаўце таксама падабайкі, пакідайце свае каментары. Лічу, гэтая тэма, якую сёння парушаем, яна вельмі цікавая. І асабліва дзякую таксама тым, хто фінансава гэты канал падтрымоўвае у выглядзе спонсарства. Калі хтосьці хацеў бы далучыцца, таксама такая магчымасць ёсць. Гэтым летам Chatham House правёў інтэрнэт-апытанне сярод беларускага грамадства. І згодна з яго вынікамі, што на днях былі апублікаваныя ў розных сродках інтэрнэта, ў сацыяльных сетках, на тэлеграм-канале. Можна было знайсці гэта ў інфармацыйнай прасторы інтэрнэта. Згодна з гэтымі вынікамі можна таксама рабіць выснову, што, напрыклад, за паўгады пасля адстаўкі на пенсію мітрапаліта Тадзеуша Кандрусевіча ў каталіцкім касцёле давер да каталіцкай царквы касцёла ён знізіўся на 5%. Што праўда, колькасць тых, хто не давяраў касцёлу, таксама за паўгады знізілася на 6, падаецца, адсоткаў. Но вырасла толькі лічба людзей абыякавых да касцёла. Зрэшты, таксама, як і за гэты час і колькасць абыякавых узрасла і да царквы праваслаўнай, бо ў ліпені 2021 году акурат 44% не былі ў стане адказаць, ці яны давяраюць касцёлу каталіцкаму, ці не. Тады як 32% сказалі, што маюць давер да касцёла, і 24% прызналіся, што такога даверу да касцёлу не маюць. Калі задумваюся над тым, чаму у гэтым годзе спаў з пачатку года пачынаючы давер да касцёла каталіцкага, я ўзгадваю тое апытанне, якое сам рабіў у сябе ў сацыяльных сетках на Фейсбуку і Інстаграме. І тады, падчас таго апытання, 80% адказала, што не ўзрасце аўтарытэт царквы, калі іерархі касцельныя, царкоўныя прымуць удзел у нацыянальным беларускім сабранні. Аж 80%, бачыце. І гэта сабранне, як мы памятаем, адбывалася зімой гэтага году. І выказваліся ў каментарах, што такі ўдзел ён негатыўна паўплывае на аўтарытэт касцёла. Ну, у прынцыпе, можна казаць, што сапраўды такія дзеянні з боку касцёла або бяздзейнасць у іншых выпадках і прывяла да паніжэння даверу і росту абыякавасці сярод грамадства да касцёла
церкваў. Безумоўна, тыя 32% давяраючых касцёлу ў беларускім грамадстве, я лічу, што гэта ўжо цалкам добры вынік, бо праваслаўная царква, напрыклад, у той самы час мае падтрымку ў выглядзе даверу толькі ад 36% грамадства. Гэта, канешне, больш, але ж важна таксама тое, што калі 36% толькі адорваюць даверам царкву праваслаўную, то гэта значыць, што прынамсі палова тых, хто намінальна прыналежыць да царквы праваслаўнай у Беларусі, яны не давяраюць сваёй царкве. І ў сваю чаргу таксама прыкладна палова, каля 15% можна смела казаць, у сваю чаргу, тых, хто не належыць да касцёла каталіцкага, яны ўсё ж такі касцёлу каталіцкаму давяраюць. Бо вядома, што католікаў у Беларусі гэта па розных падліках, гэта хтосьці скажа 10%, хтосьці 15%, хтосьці 20%, але калі 32% давярае касцёлу, то гэта далёка не ёсць з тых, хто давярае вызнаўцы каталіцкага касцёла. Гэта не ёсць вернікі касцёла. Вось. Ну і, конечно, гэта мае лічбы, што вось палова давярае, палова не давярае. Гэта ўсё вельмі умоўна. Вось. Ну, але з упэўненасцю можам казаць, што праўда ёсць, што касцёлу давярае ў 2 разы больш людзей, чым да яго прыналежыць. А царкве давярае ў 2 разы менш людзей, чым да яе таксама прыналежыць. Разам з тым, абыякавых да цэркваў вось за паўгода абыякавых да цэркваў і тых, хто да іх не прыналежыць, а абыякавых да цэркваў і тых, хто да іх даверу не мае, вось гэтая колькасць людзей у беларускім грамадстве павялічылася. Гэта значная большасць людзей, і гэта прыкладна 2/3 беларускага грамадства. Бо калі у апытаннях яны адказвалі, што не маюць свайго меркавання, давяраюць ці не давяраюць, гэта аб чым сведчыць? А гэта сведчыць аб тым, што вось 2/3 грамадства абыякава ўсё тое, ці ёсць гэты касцёл, ці не ёсць, ці ёсць царква, чым яны займаюцца, альбо чымсьці і не займаюцца, а павінны былі б. Лічбы сацыялагічнага даследавання паказваюць, што ў сучасным свеце насамрэч рыма-каталіцкаму касцёлу, ды і ўсім цэрквам не проста выконваць сваю місію і прапаведаваць. Бо, ведаеце, калі падае давер да царквы, касцёла, то аўтаматычна гэта значыць, што падае і аўтарытэт. Бо як няма даверу, няма і аўтарытэту. А як прапаведаваць царкве, касцёлу тады, калі гэтага аўтарытэту сярод грамадства не маюць, калі не маюць даверу, як тады прапаведаваць? А тады як хочаш прапаведай, ты не будзеш проста пачутым, таму што цябе не будуць слухаць. Ну, разам з тым, трэба прызнаць, што цэрквы хрысціянскія, як праваслаўная, так і каталіцкая, у вачах беларусаў выглядаюць аднымі з найбольш верагодных да адорвання даверам. Гэта значыць, ім найбольш давяраюць спасярод розных дзяржаўных і недзяржаўных інстытуцый і розных органаў улады. Вось толькі незалежныя сродкі масавай інфармацыі маюць на пару адсоткаў больш даверу, гэты ўзровень даверу на пару адсоткаў больше, чым да хрысціянскіх цэркваў, да царквы і касцёла. Толькі СМІ маюць такі большы, так бы мовіць, аўтарытэт, ім давяраюць больш.
У сучасным свеце, маім меркаваннем, наогул усе вядомыя аўтарытэты губляюць агульнапрызнанае значэнне і свой уплыў. Такі цяпер час, што людзі больш не маюць агульнапрызнаных аўтарытэтаў, у такіх універсальных аўтарытэтаў. Нема аўтарытэтных палітыкаў, грамадскіх дзеячоў і царкоўных лідараў, аўтарытэтных тых, хто быў бы ў вачах усяго грамадства сусветнага аўтарытэтным, няма такіх. І вяртаючыся да царквы, у прыватнасці, да рымска-каталіцкага касцёла ў Беларусі, не магу не падкрэсліць, што ўсё ж для мяне касцёл не губляе свайго аўтарытэту. У маіх вачах аўтарытэт касцёла непахісны незалежна ад таго, як сябе могуць паводзіць пастары, біскупы, святары ці вернікі. І гэты аўтарытэт непахісны не таму, што у касцёле ўсе кіраўнікі святыя, але таму, што аўтарытэт касцёла абапіраецца на аўтарытэце Божым. У касцёле ёсць не толькі папа рымскі, біскупы, святары, вернікі, але ёсць таксама Христос, панад усімі Христос. І на ім будуецца аўтарытэт царквы Божай. А як кажа Евангелие паводле святога Марка у раздзеле 10, вершы 45, Христос, сын чалавечы, не на тое прыйшоў, каб яму служылі, але каб служыць і аддаць жыццё сваё для адкуплення многіх. І вось на гэтай службе для нас Христос збудаваў свой аўтарытэт, і аўтарытэт ягонага святарства трымаецца. У Хрысце выканаліся таксама прароцтвы прарока Ісаі, пра якія мы чуем у раздзеле 53, вершы 10, калі пра слугу Божага прарок кажа, што ён, гэта значыць Ісус, быў раздаўлены цярпеннем і прынёс жыццё сваё ў ахвяру за нашыя грахі. Вось так прадказваў пра яго прарок, і гэтыя прароцтвы здзейсніліся. Вось такому першасвятару, як Христу, я давяраю цалкам. А ўсім, хто сумняваецца у аўтарытэце Хрыста, у аўтарытэце цэркваў, прыгадваю словы аўтара паслання да габрэяў. У раздзеле 4, вершы 14 чытаем, аўтар натхнёны кажа, маючы першасвятара вялікага, які прайшоў нябёсы, Ісуса, Сына Божага, будзем цвёрда трымацца вызнання нашага. Працягваючы гэтую думку, можна сказаць, будзем цвёрда трымацца нашай хрысціянскай веры, незалежна ад таго, да якіх канфесій мы прыналежым, ці хтосьці католік, хтосьці праваслаўны, хтосьці пратэстант, важна трымацца Хрыста. Калі будзем трымацца Хрыста, мы будзем аб'яднаныя паміж сабою. Зрэшты, вырашэнне ўсіх нашых праблемаў, і ў тым ліку грамадска-палітычнага крызісу ў Беларусі, ёсць магчымым у асобе Ісуса. Калі для нас яго навучанне пачне быць аўтарытэтным, і мы ягонае навучанне застасуем, выканаем у сваім жыцці, то і праблемы нашыя зямныя павырашаем. Ісус стаў чалавекам, і вось нам наканавана таксама быць людзьмі, але на яго ўзор. Вось такімі людзьмі трэба быць. Толькі тады чалавек ёсць чалавекам, калі ягоная чалавечнасць адпавядае вобразу Божага Сына. І чым больш будзе людзей у храмах на ўзор Хрыста,
тым большы аўтарытэт будуць мець нашыя цэрквы у вачах грамадства. Аўтарытэт царквы, давер грамадства да царквы залежыць таксама ад нас, вернікаў, таксама ад пастараў, таксама і ад вышэйшых пастараў, біскупаў таксама. Но а пакуль бачым, што сёння мы, хрысціяне, ці то засалодкія, ці то загоркія, ці можа загарачыя, ці можа вось такія незразумелыя летнія, як кажа Слово Божае, і не гарачыя, і не халодныя, вось такія летнія. І таму большасцю грамадства мы, нашыя цэрквы, не запатрабаваныя, бо даверу да нас пакуль што няма. І вось гэта, сябры, залежыць таксама ад нас, ці грамадства беларускае будзе мець да нас давер ці не. Мы, хрысціяне, якія ў цэрквах молімся, павінны быць на ўзор Хрыста. А тады і давер да нас, цэркву, будзе большы. Ну, конечно, хацелася б усім нам, каб нашы іерархі былі таксама такімі. Ну, хацелася б, а таму трэба нам маліцца. Якія мы, такія іерархі, якія іерархі, такія мы. Сябры, усё залежыць ад нас. Памятайце, з намі праўда і Бог, а таму раней ці пазней усё завершыцца добра. Не забудзьцеся пакінуць каментары, падзяліцеся тым, што вы думаеце пра аўтарытэт да нашых касцёлаў, цэркваў, ці маеце вы такі аўтарытэт і давер. Ну і калі хто ведае, што можна зрабіць, каб гэты аўтарытэт падвысіць, таксама пішыце ў каментарах. З намі праўда і Бог. Жыве Беларусь, з Богом.